Культурныя скрыжаванні. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Добрый дзень усім прыхільнікам традыцыйнай беларускай культуры. Мы з вами працягваем гаворку пра тое, што спадарожнічала чалавеку пасля вяселля, і тое, што часам магло ісці насуперак нашаму лёсу і насуперак таму, што закладвалася падчас вяселля, асабліва падчас дзяльбы каравая. Вы памятаеце, да? Дорым жменю медзі, каб дзеці былі як мядзведзі. А тут раптам магло здарыцца так, што дзяцей не было. Але паперад, перш чым гаварыць пра праблему бяздзетнасці, мы дамаўляліся, што яшчэ трошачкі павінны сказаць пра тое, што называлася адсутнасць шлюба, бо мы выкарыстоўвалі рускі тэрмін безбраччя. Я хачу, перш за ўсё, працягнуць у гэтым накірунку, і зараз ехаў, так сказать, на перадачу і разважаў, ведаеце, аб чым. Прывяду, можа быць, дзесятак розных сітуацый, якія маглі папярэднічаць таму, што адбудзецца, а маглі і не толькі папярэднічаць, але весці чалавека такім шляхам, каб не сутыкнуўся ён з гэтай праблемы. Значыць, два вектары. Ну, а потым паспрабуем разгледзець, што такое бяздзетнасць. І от у гэтым месцы я спатыкнуўся і падумаў, ведаеце, пра што? Сённяшні малады чалавек, а можа быць і чалавек сталага веку, будзе слухаць это ўсё і недзе схамянецца і недзе возьме і падумае, што ну вот, маўляў, круг напрыдумляў. Так вот, я хачу папярэдзіць адразу, што ніводнай пазіцыі, пра якую я гавару, я не прыдумляў сам. Всё тое, што збіралася на працягу 40 гадоў, кропелька за кропелькай, ад адной бабулі, ад другой бабулі, ад трэцяй. І я заўсёды прасіў гэтых бабуль яшчэ з маладых гадоў не проста сказаць, выказаць гэта тэзіс, гэта меркаванне, а калі можна пацвердзіць гэта прыкладамі са свайго ўласнага жыцця, жыцця вашай сям'і, жыцця вашага рода, жыцця вашай вёскі. І у гэтым сэнсе, так сказаць, это трапляла у мой кандуіт. З другога боку, для таго, каб пераправерыць все тое, што я гавару, возьміце, калі ласка, схадзіце ў нацыянальную бібліятэку, а зараз і гэтага рабіць не трэба, можна дома націснуць кнопку камп'ютара і палазьце па старонках класічных этнаграфічных выданняў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, каб пераканацца, што гэта ўжо даўным-даўно вядома нашаму народу і што самому прыдумляць нічога не трэба. Мая справа была самая складаная і самая простая адначасова. Сістэматызаваць, упарадкаваць, звесці ў адзінае цэлае і паказаць нашаму радыёслухачу як праблему, якая просіць і просіцца у, так сказать, у нашы вушы і просіць свайго вырашэння. Поэтому, калі ласка, як хочаце, але я б хацеў бы, каб вы паставіліся да гэтага надзвычай сур'ёзна. Чаму? Таму што все мы жывем па прынцыпу, гэта сусед захварэе на онкалогію, мяне пранясе. Гэта у суседа дзіця зломяць руку, а маё дзіцятка, яно, так сказать, пад Божым патранажам, і таму такога не будзе. Што хацелася б дапоўніць, так сказать, што сказаць? Значыць, мы дамовіліся, што ў нас будуць два вектары разважання. Адзін вектар, як не сутыкнуцца, як пазбегнуць гэтай сітуацыі. Хаця, зноў-такі, пры гэтым давайце будзем не забывацца на адну далікатную і на адну важную рэч. Всё тое, што мы будзем зараз агучваць, яно мае права быць, і яно было у розных варыянтах існавання. Што я маю на ўвазе? От я, напрыклад, скажу адзін нейкі тэзіс, а нехта пацісне плячыма і скажа, ну няўжо з-за гэтага? Поэтому я хачу, сам мыслю уже много гадоў так, і хачу, каб са мной мыслілі мае слухачы. Вот у нас 10 пальцаў
на дзвюх ручках, вот 10 вектараў, ну, умоўна кажу, да, не адзін, а заўсёды іх некалькі. Яны складваліся, такі збег абставін, такі збег часу і прыводзіла да нейкага выніку. Поэтому ніколі не думайце, што толькі вот з-за таго, хаця тое было адной з цаглінак у падмурак гэтай праблемы. Вот про это не будзем забываць. Ну, некалькі прыкладаў. Значыць, і яшчэ паперад яшчэ одно разважанне. Мы з вами гаварылі, і я думаю, што перад Новым годам, перад вялікімі святамі мы яшчэ раз коратенька пагаворым пра змест, сімволіку, гарызонты сэнсавыя, так сказаць, гэтых святочна-абрадавых комплексаў. Але практычна ніколі, калі мы гаворым пра тое, што такое навагодні стол, ці што такое навагодняе святкаванне, мы, як правіла, пазбягаем гаварыць пра нейкія падводныя камяні ў гэтым святкаванні. Тыя веды, яны абавязкова былі, тая складовая абавязкова была. Але так склалася в апошняе, асабліва пачатку 21 стагоддзя, што мы гаварылі і гаворым, ну, як сёння модна гаварыць, так сказаць, пра добры настрой, да, пра нешта такое, што робіць жыццё чалавека камфортным. Але разам з тым, дзень, суткі ніколі не бываюць так, каб толькі было светлае, а не было ночы. Поэтому заўсёды гэты падводны камень, падводнае цячэнне, яно абавязкова было. І так, у нас з вами наперадзе зусім блізка каляды. І вот мы абавязкова павінны на каляды, на парозе, на другую куццю рассекчы венік, якім цэлы год карысталіся. На 3 часткі і спаліць. Адышоў стары час. Ён, сімвол венік, ён увабраў у сябе все наши праблемныя сітуацыі, і поэтому на агонь, або ў агонь. Цяпер уявіце сабе, калі гэты венік выконвае функцыю пылазборніка, пыласосу, скажем, да, калі ён уцягвае на сябе весь негатыў з нашага жытла, ці маем мы права дзіця ці дарослага чалавека, але да заможняга ўзросту, скажем, шлёпнуць гэтым венікам па адным месцы? Нет. Но часам наши эмоции зашкаливают так, что мы не контролируем свои поводины, и хочется як мага мацнее, як мага, так сказать, больше болюче. Бывает такое? Бывает. Поэтому сухим веником, я подкресливаю, чуете, сухим веником молодое, растучее организм, дитя, подлетка ни в якім разе бить нельга. Теперь нормативная стэрэапетызацыя паводзін нашых гаварыла. На благавешчанне жанчыны, благавешчанне жаночае, перш за ўсё свята, яны абавязкова павінны быць у храме падчас набажэнства. А падводны камень гаварыў, калі маладая да шлюбнага ўзросту дзяўчына не прыйдзе па нейкіх абставінах, мы не гаворым пра хваробу ці нешта іншае, хаця это таксама ўлічваецца, на это набажэнства, тады можа быць праблема са стварэннем сям'і. Ну, мы з вами памятаем, з чым звязана свята благавешчання. Поэтому, наадварот, той, хто прыйдзе ў храм першым, і той, хто асабліва першым паставіць свечку ў гэты дзень, у гэта свята, вот этому чалавеку было паперад наканавана выйсці замуж. Затым мы з вами ведаем, што саракі все распісваюць, у любых этнаграфічных працах напісана, што трэба кожнай дзяўчыне пераламаць 40 шчэпак, 40 трэсачак нейкіх, так сказаць, або перакінуць цераз хату і все такое. Но мы з вами памятаем, што саракоўка, лік 40, і ў універсальным кодзе нашай культуры, і што звязана з пахаваннем, што звязана з нараджэннем, што звязана з вяселлем, это ключавая пазіцыя, якая маркіравала прынцыповую змену сацыяльнага статуса. Нябожчык пайшоў да Бога. Душа поляцела. Або дзіцёначак, да, так сказать, атрымаў хросных бацькоў, атрымаў свайго анёла-ахоўніка, атрымаў сваё імя. То есть прынцыпова. Вот, поэтому вот эта лічба 40 для того, каб прынцыпова змяніць свой сацыяльны статус. Теперь давайте паглядзім. Прыходзіць Юрія, а гэта адмыканне зямлі, а гэта ключы ад будучага ўраджаю, і гэта новы статус для нашай сям'і. Поэтому клопат бацькоў, калі у сям'і ёсць дачушкі, у гэты дзень, то есть маецца на ўвазе, на Юрія, яшчэ раз падкрэслю, у хаце не павінен ні адзін замок застацца замкнёным.
выпусціце птушку. Выпусціце птушку з хаты. На гэта яна прыйшла ў гэты свет, у вашу сямейку. І так далей, і так далей. На пакровы. Вельмі важна, каб кожная дзяўчына прыйшла ў храм і пагаварыла з нябёсамі аб стварэнні, аб з'яўленні свайго сужанага. Это вельмі важна. І так на кожным кроку. Вот гэты момант, у кожным святочна-абрадавым комплексе ёсць нейкая сілавая лінія, нейкая складовая, якая абавязкова выводзіць нас на лёс маладога чалавека, будучы лёс гэтага чалавека. А цяпер яшчэ адзін момант. Вот я, перш за ўсё, калі гаварыў, што падумаюць людзі, што вот это ўсё надумана, няўжо толькі з-за гэтага. А вы ведаеце, калі б мы взяли з вами книжку, наша книжка, якая называется «Культура родовой памяти», и хоть трошечки почитали в эфире, так сказать, для нашего насельніцтва, а может быть, так сказать, со спадзяваннем на тое, что нехто все-таки купіць, знойдзе, то там вы знойдзеце сотні прыкладаў тых, які скіраваны на праекцыя на стварэнне праблемы. Ну, напрыклад, наши неадэкватныя паводзіны ў кантэксце пахавальнага абрада. Мы гаварылі і яшчэ падрабязна будзем разглядаць гэты абрад, але забягаючы наперад, давайте закранем яго толькі праз прызму той тэмы, пра якую, або праблему, пра якую мы гаворым зараз. Я прыводзіў уже дзесяткі раз прыклады, што нашы паводзіны з запамінальным сталом абсалютна неадэкватныя часам бываюць, і мы не думаем пра тое, што з чым сутыкнецца чалавек у заўтрашнім дні. Што я маю на ўвазе? Наша традыцыя гаварыла, за запамінальным сталом муж і жонка павінны сядзець насупраць адзін аднаго, для таго, каб не вырашаць праблему, каму першым пакінуць гэтую зямлю. І поэтому, мне задаюць часам пытанне: Іван Іванович, ну а калі запамінальны стол прыходзіць сталага веку чалавек, а ён адзін, жонка памерла ці муж памёр, гэтым дазваляецца. З гэтага боку, што называецца, пасля 40 можна. А цяпер давайте зойдзем з другого боку. А мы ж з вами памёр бацька, мы прыязджаем у кафе і садзім запамінальны стол дзетак рознага ўзросту. І 10 гадоў, і 15, і 25. А цяпер скажыце, калі ласка, калі мы гаворым пра тое, што запамінальным сталом муж і жонка садзяцца насупраць адзін аднаго, з гэтага адразу аўтаматычна вынікае правіла. Калі ты не стварыў сям'ю, калі ты не нарадзіў першае дзіцятка, не прадоўжыў свой род, запамінальны стол, ты не маеш права садзіцца. Я думаю, што калі б мільёны зараз людзей слухалі нас, то 2/3 з гэтых мільёнаў абавязкова б схамянуліся і сказалі: ой, а колькі разоў мы дапускалі парушэння вот гэтых традыцый, гэтых рэгламентацый, гэтых патрабаванняў і, калі хочаце, забарон. Вот так. Поэтому еще разочек. Там не пришел в храм, там не поставил свечку, там сел, где не трэба, там сказал не тое, что трэба. Это я до того, что не думайте, что только нечто одно одразу, так сказать, дае вот такі велізарны збой. Не. Але разом з тым, вот одно до одного. И эта проблема поступово формируется и набывае працяглы, так сказать, по часе вариант реализации. Я поднимаю трубку телефона, звонок, сталага веку чалавек па голасе чую, тэлефануе: Іванович, маім сынам, аднаму 49, другому 51, нежанатыя хлопцы. Дапамажы разобрацца з гэтай сітуацыяй. Пачынаем разбирацца. Ну, что это особно, это не в эфире, але я думаю, что многие ведают, что я занимаюсь проблемами, у тым ліку і той самой бездетности, як целитель, і многими іншими. Глядзім і бачым вельмі непросты рытуал. Закончыўся памінальны стол, все усталі, а гэтыя два браты стаяць адзін каля аднаго ля печкі ў вясковай хаце і нешта гавораць. А бабуля з той хаты непрамая радня, непрамая, але далёкая, але радня. Яна тройчы супраць сонца абышла гэтых хлопцаў і замкнула вакол іх кола. Кола недаступнасці, кола недатыкальнасці, і гэтыя хлопцы маюцца. Па жыцці, бачыце, 50 гадоў, так пару і не стварылі. І нам каштавала, так сказать,
немало часу для таго, каб разарваць гэта кола, якое даўным-даўно пусціла карані, і, што называецца, каб хлопцаў убачылі дзяўчата, і каб гэтыя хлопцы нарэшце знялі з вачэй сваю пелену, і каб яны ўбачылі, што свет зусім вакол іх іншы. Бачыце, дэталька за дэталькай, дэталька за дэталькай. А цяпер, так сказаць, яшчэ некаторыя падводныя камяні нашай традыцыі, пра якія мы не так багата гаворым. А з другого боку, той, хто прысутнічае, нават тыя этнографы, якія не ведаюць эту праблему, то яны не бачылі і запісалі яе. Ну, напрыклад, дачушка пакідае сваю хату сваіх бацькоў і пераязджае, або адпраўляецца ў храм, дзве сітуацыі, або ўжо пераязджае да бацькоў жаніха. Выходзячы з хаты, яна не мела права рабіць тое, што яна рабіла мільёны разоў кожны раз пераступаючы парог хаты. Яна звычайна зачыняла за сабою дзверы. У хаце дзверы адчыненымі быць не могуць. А вот у гэтай сітуацыі для таго, каб сваім братам, сваім сёстрам не перайсці дарогу, не закрыць дарогу да вянца, яна выходзіла з хаты і да дзвярэй нават не датыкалася. Зачыняць не мела права. Здавалася б, дэталька. Ну, які, скажыце, чалавек, які не пасвечаны ў гэту традыцыю, які, бачыць, што тут весялосць, што тут вяселле, а ён на гэту дэталь, на гэту акалічнасць нават не зверне ўвагі. А яна прынцыпова важная. Затым, давайте яшчэ разочак. Вот вярнулася, так сказать, добрая традыцыя у ЗАГСе маладых ставіць на рушнік. У храме іх ставілі з тысячамі гадоў. Добра. Але вот возьмите, проведите эксперимент и попытайтесь своих родных сегодня. Ці хто-нибудь звяртаў з іх увагу на гэту акалічнасць? Звяртаў, я буду гэтаму рада. Калі закончылася рэгістрацыя ў ЗАГСе, мы з вами ведаем. Тое ж самае і вянчанне ў храме. Мы з вами ведаем, маладыя павінны былі ў ЗАГСе, што пакінуць аўтограф свой, у журнале рэгістрацыі, і потым, так сказать, іх абступалі сваякі, якія прыехалі з імі, і пачыналася віншаванне. Пры гэтым на рушнік, на якім стаялі яны ў храме або ў ЗАГСе, наступаць чужому чалавеку, нават роднаму, катэгарычна нікому. І тады хросныя бацькі, якія стаялі побач з імі, тут жа імгненна скручвалі гэты рушнік. Але ці бачылі вы, што перад тым, як сысці, саступіць з гэтага рушніка, што рабіла нявеста? Адной ногой яна робіць крок назад, а правай ногой бярэ і абцасам, каблучком сваім, і паціхеньку, або носочкам, як яй лепш атрымаецца. І яна павінна была пацягнуць назад за сабой гэты рушнік. Так, каб канцы рушніка пашлі быццам бы складвацца паміж сабой. Яна цягне, і тады гэтым самым сённяшняя ўжо невеста цягнула за сабой тых шаферак, якія на працягу ўсяго вяселля будуць побач з ёю. Яны потым атрымаюць тое ж самае фату ўсё, но вот гэты жэст, гэты вот рытуальнае дзеянне, і оно надзвычай важнае. Бачыце, это культура ў культуры. Культура, мы неяк так все больш прызвычаліся, а што паставіць на стол, а што апрануць невесту, а які вінок і так далей, мы все это разглядалі. Но вот гэтыя дэталі, гэтыя элементы, як правіла, застаюцца па-за увагай нашых этнографаў, якія фіксіруюць, апісваюць і гэтак далей. Добра, калі ты не бачыш развіццё гэтага рытуала ў сапраўдным рэальнасці, і ты сядзіш з бабуляй, а бабуля разумная, і яна уедлівая, дапытлівая, дэталі не прапускае нічога, і яна сама зверне на гэту увагу і скажа, вот, як трэба было сыхой, тады пацягне рушнік за сабой. Вот тады гэта трапіць у поле зрока этнографа, аднаго, другога, глядзіш, і гэта становіцца таксама адкрытай, тайнай паводзін, таму што пра гэта ніхто не гаварыў, ніхто не крычаў. Усе разумелі, гэта абавязковае патрабаванне, гэта частка нашай традыцыі. Значит, деталька за деталькой, деталька за деталькой. Но теперь литерально несколько слов на завершение сегодняшней встречи про то, а что такое
праблема нашай бездзетнасці. Адна з балючых, драматычных праблем. І зноў-такі, я думаю, што гэта ўсё было закладзена ў аснову нашай культуры, але з'яўлялася культурай у межах гэтай культуры і таемная, прыхаваная. Ну, скажыце, калі ласка, хто-небудзь дома з членаў сям'і гаварыў сваёй дачушцы, якая перадшлюбнага ўзросту: не выйдзеш замуж, не сядзі на парозе. Можа быць, хтосьці і гаварыў, але памятаеце, у кантэксце вясельнага абрада мы гаварылі, жаніх павінен узяць на рукі і перанесці, каб лягчэй нарадзіла. Але ж што ж нарадзіць, калі пакуль што нічога няма. А цяпер давайте завернемся да некаторых рэчаў. Я ўжо гаварыў, пустыя канверты, без капейкі, без рубля, якімі адорвалі маладых падчас вяселля, падчас дзяльбы каравая. Вось вам, калі ласка. І тады мы будзем гаварыць: да нармалёва ўсё са здароўем, да ўсё, адзін і другі яечнік працуюць нармальна, жанчына можа нарадзіць, скажуць дактары, а яно не з'яўляецца. І зноў вот такіх вот праблем можа быць цэлая процьма. Што рабілі нашы людзі для таго, каб раскруціць, все-таки вырашыць гэтую праблему? Сёння мы з вами ведаем і пэўныя вынікі, станоўчыя вынікі. Працуе сістэма ЭКО, працуюць, так сказать, там нейкія іншыя рэчы і нараджаюцца. Прычым часам бывае, што людзі аддаюць велізарныя грошы, што гэта не з першай, нават не з трэцяга раза, але настойлівыя вырашаюць гэтую праблему тым або іншым чынам. Але ёсць дзесяткі людзей, якія прыходзяць да мяне і расказваюць: 15 гадоў, 10 гадоў замужам, дзяцей няма. Што рабілі некаторыя бабулі? Яны уключалі рэсурс традыцыйнай культуры, а у традыцыйнай культуры ёсць фундаментальны прынцып, пра які мы таксама 1000 разоў гаварылі. Падобнае выклікае падобнае. Што гэта значыць? Дзве суседкі, плот вясковы, і тады тая, якая не магла зацяжарыць, тая прасіла у нейкі святочны дзень, у нейкі, гавару, таму што гэта мог быць любы святочны дзень, але абавязкова святочны. Тая жанчына, якая ўжо нарадзіла некалькі дзяцей, яна павінна была праз плот, так сказать, трымаючы ў зубах, у роце кавалачак хлеба, перадаць той, якая не можа нарадзіць. І тая з роту ў рот брала гэты кавалачак хлеба, а хлеб, ведаце, сімвал, да? Які сімвал жыцця. І поэтому вот таким вот чынам перадавалі, і гэта было адным з такіх рытуальных момантаў, якія павінны былі вырашыць гэтую праблему. Другая рэч, вельмі пашыраная, і бабулі расказвалі, што надзвычай эфектыўная. Што я маю на ўвазе? Вы ведаеце, цяжарная жанчына хадзіла ў сарочцы, і ў гэтай сарочцы яна сустракала момант нараджэння дзіцяці. І вот у гэтай сарочцы яна нарадзіла. І тады было два варыянты. Тая, якая не магла зацяжарыць, прасіла на ноч пазычыць ёй гэтую сарочку. Або быў другі варыянт. Мы з вами ведаем месца, на якім памёр чалавек. Ну, напрыклад, канапа якая-небудзь там, да? Або ложак. То на працягу 40 дзён на гэтае месца лажыцца нікому нельга было. Катэгарычна забаранялася. І тут прыйшоў чужы чалавек на памінкі. Пакуль накрывалі стол, ён, прыкінуўшыся, што ён нічога не разумее, ён узяў і лёг на гэтае месца. А ёй хварэла спіна. Баліць і ўсё. Ён лёг, і тады тое месца цягнула ў яго гэту хваробу, і ён устаў, пайшоў, так сказать, як зусім іншы чалавек. Але ж бяда нікуды не знікала, і тады той з членаў сям'і, хто першым пасля яго ляжа на гэты ложак, той забіраў сабе гэтую праблему. Вот у рэчышчы гэтай вот ідэі і выконаўся яшчэ адзін рытуал.
мало таго, што можна было перадаць сарочку той, якая нарадзіла, а жанчына прасілася, можна паляжаць некалькі мінут, некалькі хвілін на тым месцы, дзе ты нарадзіла дзіцёнка. Падобнае выклікае падобнае, прыцягвае падобнае. Бачыце, і тады зноў як бы ішла праекцыя на тое, што і ты зачэпішся за шчасце. Але давайте не забывацца пра адну вельмі важную акалічнасць. Гэты рытуал, пра які я толькі што расказваў, ён, калі хочаце, двухвектарны. І пра гэта трэба абавязкова ведаць. Поэтому жанчына, якая нарадзіла дзіцёначка, і якую прасілі перадаць споднюю сарочку для таго, каб пераначаваць ноч, яна павінна была разумець. І той, хто прасіў, таксама павінен быў разумець адзін немалаважны фактар. Які? Магло здарыцца так, што тая жанчына, якая не магла нарадзіць, яна народзіць дзіця. Але тая, якая перадала эту сарочку, фактычна, бачыце, шчасце на кавалачкі не дзеліцца. Табе трошачкі доля, табе трошачкі, і ўсім астатнім патрошачкі. Так не бывае. Яно або ўсім кошыкам, або, так сказать, нічым. Поэтому тая, якая перадавала сарочку, павінна была ведаць. Можа здарыцца так, што наступнае дзіцятка ты не народзіш. І тады абачлівы і прадбачлівы беларус прымаў рашэнне якое? Не, даражэнькая, вот яшчэ адно наражу. Я не гавару пра там, скажем, конец 19-го, калі по 8-9, а то і 15 наражалася. Але па сённяшнім, яшчэ адно наражу, потым прыходзь, я табе абавязкова перадам. Тое ж сама паляжаць на тым месцы, дзе адбываліся роды. Поэтому, бачыце, все гэтыя рэчы, я яшчэ раз, ужо некаторы раз сёння падкрэслю, это культура у культуры. Пра яе ведалі. Ведалі пра тое, што это надзвычай эфектыўны сродак. Але ўслых, што называецца, на вуліцу выйшаўшы, ніхто не будзе крычаць на ўсю вёску. Это, як правіла, веды, уласна, сямейныя. Там, дзе мудрая бабуля, там мудрыя парады. Там, дзе мудрая бабуля, там мудрае вырашэнне праблемы. А там, дзе не, тады, як кажуць, і не. І так, што яшчэ? Канешне, все тое, што было ў непасрэдным кантакце з рожаніцай, яно все магло, што называецца, пасадзейнічаць нараджэнню і, так сказать, зачаццю гэтага дзіцяці. Або новага дзіцяці. Поэтому, яшчэ разочак, гэтых рэчаў безліч. Чытайце кніжкі нашы, так сказать, будзеце і другіх этнографаў, будзеце сёе-тое ведаць. І яшчэ адно, на чым хацелася б сёння паставіць кропку па гэтай праблеме. Разумееце, што наше шчасце, это з майго ўласнага ўжо опыту, і гавару пра тое, як я бачу і разумею сам. Наше шчасце такое, што яно можа, так сказать, падкідваць нечаканасці ў рознай сітуацыі. Не было дзяцей. Тыя рытуальныя дзеянні, пра якія мы гаварылі, паспрыялі дзетанараджэнню. Але будьце гатовы да таго, што перыяд цяжарнасці можа быць таксама цяжкаватым, што патрэбна будуць нейкія элементарныя рэчы, накіраваныя на самазахаванне, на захаванне эмбрыёна, на захаванне плода дзіцяці. Затым будьце гатовы да таго, што сам момант нараджэння можа быць ускладнёны, поэтому абавязкова там все, што называецца, все вузелочкі, все гузікі, все павінна быць расшпілена, і будзеце прасіць тое, каб у царкве адкрылі царскія вароты. Это все наперадзе. Пакуль што не будзем, так сказать, апярэджваць эту сітуацыю, калі што мы зробім крок далей, але ўжо все тое, пра што мы, так сказать, толькі контурна сёння сказалі, я маю на увазе перыяд цяжарнасці, все. Мы этому прысвецім асобную сустрэчу і пабачым, што паводзіны цяжарнай жанчыны былі таксама строга рэгламентаваны. Ніякіх вольнасцей, ніякіх, што называецца, уласных такіх непрадуманых рашэнняў. Чаму? Таму што наша традыцыя жорстка выпрацоўвала калідор для цяжарнай жанчыны, па якім можна ісці,
і жорстка абмяжоўваючы, адсякаючы все непаразуменні, якія маглі пагоршыць стан цяжарны і гэтак далей. Вот на завершэнне одна ситуация. Мне у Нижнем Новгороде задаюць пытанне: скажите, ласка, цяжарнай жанчыне ці можна прысутнічаць на пахаванні каго-то са сваякоў? Вот пытанне, якога хочется кричать «не» и еще раз «нет», 100 разов «не». Вот это, я думаю, что такие регламентации, такие забороны могут быть на наступный раз яшчэ, так сказать, предметом одной нашей сустрэчы. На сегодня все. Дякую вам за увагу. Пишите на короткий номер 1029, задавайте пытанні, а самое главное, делитесь своим уласным жыццёвым опытом. Всего доброго.